Отключилася. Это самое. А, ви з того боку. Букви-то? Здорово.
Что за тут столько людей, что ли? Такі солідні. Ну, а кроме... Да не, это партия кризис. Ты на меня наведешь, что ли, не доверил? Расступись. Говорить і показує Радіо Свобода. З вами Валер Каліновський. Наша камера знаходиться на пляцовці каля кінотеатра «Кастричник» у Менску. Тут сьогодні починається збір людей для традиційної красавіцької акції «Чорнобильський шлях», акції пам'яті ахвярів радіації, ахвярів аварії на Чорнобильській АЕС, штогодової і традиційної. Але ми можемо зауважити, тут є і традиційні атрибути цього жалобного шестя, а так само і ніякі нові. Давайте для початку поглянемо, шановне господарство, які у нас лозунги. Головний лозунг сьогоднішньої акції, як заявили організатори, це не російській ядерній погрозі. І вони під цим мають на увазі і будівництво атомних електростанцій, у тим ліку білоруської атомної станції у Островці, а так само і про ту ядерну погрозу, яку в Росії заявляють на конт ядерного попілу, на конт погрози використання ядерної зброї. У приватності про це говорив президент Росії Владимир Путін, говорячи про анексію Крима. А проча того далі ми можемо зауважити ще один новий актуальний лозунг «Свободу Кирилу Селивончику». Це молодий білорус, програміст з Нижнього Новгорода. Він їхав туди працювати у Нижній Новгород і був там арештований російською ФСБ за те, що перепостив антиросійський пост у соціальній сітці ВКонтакте. Його покарали 2 годами колонії поселення. Ми можемо зауважити ікону ось там Матки Божої ахвярів Чорнобиля, звон і інші традиційні атрибути. Все це шестя. Шестя повинно початися праз 25 хвилин і пойде воно традиційно до каплиці ахвярів Чорнобиля і пам'ятному знаку ахвярів Чорнобиля у Менському парку Дружби народів на площі Бангалор.
Як ми бачимо, тут уже ж доволі шмат білоруських біло-червоно-білих стягов різних політичних партій, знаків радіаційної небезпеки. Бачимо ми так само і українську символіку, чорні бальоніки, які виказують жалобу, червоні і білі бальоніки, які символізують білоруський стяг. Зараз у нас є можливість, шановне господарство, поговорити з одним з організаторів Чорнобильського шляху, представником руху за свободу Юрасем Губаревичем. Юрась, скажіть, коли ласка, чим відмітний сьогодні Чорнобильський шлях і чому ви прийняли рішення мітингу не проводити? Сёння 29-я гадавіна з падзеяў у Чорнобылі. На жаль, за гэты час нічога не змянілось, перадусім у стаўленні уладаў да грамадства, і сёння экалагічныя наступствы як ніколі адчуваюцца людзьмі. Ужо вырасла не адно пакаленне у сем'ях ліквідатараў. Людзі працягваюць атрымліваць харчаванне, якое выращваецца на забруджаных тэрыторыях. Ад гэтых падзеяў 30гадовай амаль даўніны не застрахаваны ніхто ад наступства гэтых падзеяў. Колькасць хваробаў, асабліва на рак, яна пацвярджае, што беларусы проста знаходзяцца на грані вымірання ад той забружанасці, якая і сёння ёсць на нашай тэрыторыі. Но мы збіраемся кожны год, і сёння дастаткова вялікая колькасць людзей, калі зважаць на палітычную атмасферу, якая пануе ў Беларусі, калі зважаць на атмасферу страха альбо апатыі, людзі ўсё роўна пацвярджаюць, што яны гатовы выходзіць на вуліцы і даказваць сваім удзелам, што яны памятаюць пра тыя падзеі, што яны не баяцца ніякіх наступстваў. В гэтым годзе мы вырашылі адмовіцца ад мітынга, таму што традыцыйна нам перашкаджаюць правесці мітынг у нармальным фармаце, няма магчымасці правесці гукаўзмацняльную апаратуру, людзей заганяюць у загон за турнікеты, таму значная колькасць удзельнікаў усіх папярэдніх акцый адмаўлялась заходзіць у такія адведзеныя месцы. Я лічу, што асноўны сэнс тым, каб сабрацца разам, прайсцісь цэнтральнымі вуліцамі горада, прадэманстраваць, што у нас шмат, што ёсць людзі, якія памятаюць, людзі, якія неабыякавыя, паказаць всім мінакам, што мы можам і не баімся выходзіць на вуліцы. Думаю, што ў гэтым плане сённяшняя акцыя будзе паспяховай. Я ведаю, что вы все тем не менее, что не будет митинга, собираетесь все равно ухвалить традиционную резолюцию Чернобыльского шляха. Какие механизмы ее ухваления? Зараз валанцёры раздаюць тэкст рэзалюцыі. От мы маем паўгадзіны, покуль адбываецца збор, каб людзі маглі прачытаць і азнаёміцца. Пасля арганізатары звернуцца да прысутных з просьбай выказаць сваё меркаванне адносно рэзалюцыі і ухваліць яе сіламі тых людзей, якія зараз прысутнічаюць на месцы збору. Ну, я ведаю, што вы праводзілі перамову гарвыканкаме наконт бяспекі ў тым ліку. Ну і зараз ведаеце, якая сітуацыя. Ну, па-першае, як сёння это будзе забяспечаная бяспека грамадскага парадку і колькі это будзе каштаваць арганізатарам? В этом годзе нововвядзення, і на Дзень волі, і зараз на Чорнобыльскі шлях арганізатары вымушаны плаціць за паслугі міліцыі. Раней это все было бесплатно, і натуральна, калі это бесплатно, бо права на бяспеку ў Беларусі, грамадзянам Беларусі гарантуе Канстытуцыя, это абавязак міліцыі сачыць за парадкам. Но тым не менш, в гэтым годзе на Дзень волі з арганізатараў запатрабавалі больш за 20 мільёнаў. Сённяшняе мерапрыемства каштуе 13,5 мільёнаў беларускіх рублёў. Мы назіраем тут некаторую прысутнасць міліцыі, спадзяемся, што яна тут не для правакацыі, а насамрэч, каб выканаць свой абавязак і нейкім чынам паспрыяць ахове грамадскага парадку падчас мерапрыемства. Но тым не менш, зноў хочу падкрэсліць, што удзельнікі ніколі самі не робяць нейкіх антызаконных дзеянняў, не правакуюць мінакоў, і таму, на нашу думку, залішняя увага да бяспекі мерапрыемства, яна не патрэбна, і хацелось бы, каб надалей мы не плацілі за наше права сабрацца і прысутнічаць. За дубінкі? Так, фактычна за дубінкі, бо в гэтым годзе міліцэйскае начальство нам паабяцала, што грошы пойдуць на
рахунак дзіцячага дома, але невядома, калі мы сутыкнемся з сітуацыяй, калі за уласныя грошы мусім аплачваць яшчэ і затрыманні, якія, на жаль, часта бываюць. На ніводная акцыя не робіцца выключэннем, нават калі яна дазволена, тым не менш ад некалькіх чалавек да некалькіх дзесяткаў чалавек традыцыйна затрымліваюць. Спадзяюсь, што на гэтым разам будзе не так. Ну і на гэты момант пра нейкія, скажем, правакацыі ці нейкія складанасці з даездам людзей да месца збору нельга гаварыць пакуль што. Покуль такой інфармацыі не было, мы стараемся ее моніторыць. Калі нешта будзе паступаць, то натуральна будзем абвяшчаць СМІ. Дзякуй вялікі. Юрась Губарэвіч быў з намі. Ну а мы тым часам працягнем сустракацца тут з людзьмі, распытваць, якія іх настроі, хто прыйшоў з якім транспарантам, з якой прапановай. Давайте мы пройдемся зноў крышачку па пляцоўцы каля кінатэатра «Кастрычнік» у Менску. Мы бачым тут традыцыйныя патрабаванні вызваліць палітвязняў і таксама лозунг наконт будаўніцтва беларускай атамнай электрастанцыі ў Астраўцы, Астравец, другі Чарнобыль. Написано на транспаранце, а побач транспарант, на якім традыцыйнае патрабаванне беларускай апазіцыі, патрабуем вызваліць палітвязняў. А таксама мы бачым злева актывістаў, якія трымаюць гэты транспарант з патрабаваннем вызвалення палітвязняў. Яны апранулі кашулі, такія майкі, на якіх напісана «Лукашенка, сыходзь». Гэта кашуля, за якую быў засуджаны адзін з тых, так, і байкот выбарчаму фарсу мне яшчэ падказваюць, што напісана на іхнай майцы. За такую кашулю быў затрыманы адзін з цяперашніх палітычных вязняў, актывіст з Гомеля. Давайте мы спытаем, калі можна. Добрый день. Скажите, вот гэты надпіс, ён што значыць у вас і чаму вы его сёння апранулі? Гэты надпіс выказвае маю салідарнасць з Юрыем Рубцовым, адзін з нашых новых палітычных зняволеных, якому зараз пагражае срок у калоніі. Фактычна ён быў асуджаны не за так званую абразу суддзі, а за тое, што ён ніколі не баяўся выказваць свае перакананні наконт таго, што Лукашенко павінен сысці. Я бачу, што наша тытульная апазіцыя займаецца глупствам, гуляюць у выбарчы партыі замест таго, каб змагацца з рэжымам. І на салідарнасць з Юрыем Рубцовым, на акцыю свайго пратэсту супраць існуючай улады, я вось і апрануў гэтую майку. Юрыя Рубцова засудзілі спачатку да хіміі, ён адбываў пакаранне ў Купліне, а потым улады палічылі, што ён ігнаруе адбыццё гэтага пакарання, і зараз на яго завялі крымінальную справу, і яму пагражае турэмнае зняволенне. Ці у вас ёсць нейкія навіны ад Юрыя Рубцова, ці няма? Як зараз ён з ім? На жаль, мне няма іншых навінаў, акрамя таго, што ён, здаецца, уже пазнаёміўся з крымінальнай справай, але што там будзе далей, я яшчэ не ведаю. Але я ведаю адно: калі мы не будзем праяўляць сваю салідарнасць, прычым самым простым, прамым і актыўным чынам, то у нас будзе яшчэ адзін палізняволены, яшчэ адзін, а ў гэты час так званыя палітыкі будуць займацца гульнёй на поле Лукашэнкі, падыгрываючы яму ў якасці дрэннай масоўкі. Вас завуць Максим Виняцкий, грамадзянская кампанія «Европейская Беларусь». Максим, ну я не могу не спытаць, вы маеце такую самую майку з таким самым надпісам, вы таксама можете рызыкаваць, так як і Рубцоў, што вас сёння в канцы затрымаюць і скажуць, што вы ругались матам? Магчыма, і не ў канцы, магчыма, і скажуць. У мяне, здаецца, ўжо больш за 310 сутак арышту. Ну, магчыма, будуць не суткі, магчыма, будзе нешта іншае, але я не магу стаяць у баку. Дзякуй вялікі, Максим. Ну, бачым, што супрацоўнікі міліцыі, праца якіх будзе аплачаная 15 мільёнаў беларускіх рублёў з боку арганізатараў, ўжо знаходзяцца тут і з дубінкамі. Ну што ж, платная праца. Так. 11 миллионов бить, они бы... Владимир Някляев зараз у жывым эфіры «Радыё Свабода».
на сайте Радио Свобода. Добрый день. Добрый. Я хотел вас спытаць ваше меркаванне. Вот спачатку, конечно, про платнасць гэтых акцый. Гэта ўпершыню сёлета мы павінны плаціць арганізатары, удзельнікі грошай за дубінкі. Слухайте, калі дзяруць ужо з тых людзей, якія просто не маюць ніякіх грошай, з так званых дармаедаў, якіх дзяржава паставіла ў тую сітуацыю, што яны просто не могуць нічого зрабіць, каб пракарміць сям'ю, дык яны яшчэ павінны за гэта плаціць. Ну дык тут вось яны глянулі, нібыта людзі, значит, пришли там, может, апранутые, чему з іх не здерць. Это, конечно, яшчэ один показальник того, як улада адногул адносіцца да ўсяго таго, што ёсць народ, светапачуванне народа, разуменне годнай сітуацыі. Замест таго, гэта трагедыя. Чарнобыль — это трагедыя. Яна не скончылася ў 86-м годзе. Яна у лейкеміі цягнецца, ў захворваннях дзяцей, дарослых. Карацей, гэта насамрэч нацыянальная драма. А яны робяць выгляд, зрэшты, як з усім астатнім, і з эканомікай, і з палітыкай, што ў нас найлепш, і вось адзіная сіла, якая можа выяўляцца ў гэтым нашым цудоўным свеце, якую малюе сённяшняя ўлада, вось гэтыя людзі з дубінкамі, якія нам паказваюць, што ціха, і з Чарнобылем ціха, і з рэформамі ціха, і з усім ціха, і ўсё у вас будзе як мае быць. Не будзе так, пакуль народ не згуртуецца і не выявіць сваю волю, у тым ліку і па Чарнобылю, пакуль не будзе выяўлена воля з будаўніцтвам новай атамнай станцыі, будаўніцтва якой не ўзгоднена з грамадствам, не сказана людзьмі будуйце. Калі энергетыкі кажуць вядучыя, што ў нас хапае электраэнергію, вы проста перабудуйце гэту вашу эканоміку, гэтыя стратныя прадпрыемствы перавядзіце на новыя тэхналогіі. Гэта ніхто не чуе. Зноў набралі грошы, гэтыя грошы убаханыя ўжо там у цэмент новай этой электрастанцыі, з якой, дарэчы, невядома яшчэ, ці будзе хоць які-небудзь толк. Але ці збудуюць, як вы думаеце? Не. З гэтым крызісам? Не, раскрадуцца грошы. Раскрадуцца? Я думаю, што это карупцыйны праект увогуле. Ну, на тое выглядае. Як яно ідзе ўсё, як яно некуды. Толькі фундамент залілі, грошай уже няма. Толькі нейкія сцены пачалі ўзводзіць, ужо няма. Толькі пасёлак пачалі будаваць, ужо няма. Класічны выпадак карупцыйнага праекту. Это паэт Владимир Некляеў. Як-небудзь яшчэ вас можна прадставіць? Не, дастаткова, што паэт. Дзякуй вялікі. Працягнем нашы гутаркі. Магчыма, яшчэ адным секундам Наталья, мы тут сустракаемся з рознымі удзельнікамі шляху. Кранальная сустрэча Натальи Адамович і Владимира Некляева. Некалі мы з яе бацькам сустрэчу наладзілі з акадэмікамі, якія адказвалі за рэактар, за Чарнобыльскую станцыю. І помніш, што яны нам сказалі, калі мы сказалі ім пра тое, што гінуць людзі, маладыя, яны сказалі закон больших чисел. Новые родят. Новые. Бабы народят новые, да? Наталья, вы пришли на гэтую акцию асабіста, что сказать, что засведчыць? Ну, по-перше, я хожу на все акции старые. Вот с першую Чернобыльскую, потому что на двух перших и был мой тата. На першым Чернобыльском шляхе, на другим, но потом он уже, на жаль, сышоў з жыцця, і таму як мой долг ці просто і паглядзець, і колькі людзей, і як это все адбываецца. Я кожны год прыходжу і адслежваю, тым больш, што кнігу такую сабрала, стварыла як стваральнік, я складальнік бацькавую кнігу, таму што все было ж это до 20-годдзя Чарнобыльскай катастрофы. Напярэдадні з дапамогай, на жаль, уже пакінуў таксама гэты свет Геннадія Грушевога і Леоніда і Евгена Велихова, якія мне дапамаглі зрабіць гэтую кнігу. «Імя всей звезде Чарнобыль» называлась она. Это бацькавы публіцыстыка, сцэнар, нататкі, артыкулы, все, якія былі по часописах, по газетах, и, конечно, никто не будет их там збирать и шукать по библиотеках. Я просто собрала в одну книгу. И, на жаль, мне тогда казали, что она состарею уже
Уже хутка будзе 10 год, як яна, таму што стварылася кніга, таму што ў наступным годзе уже будзеш 30 год Чорнобыльскай катастрофы. І вот гады ідуць, а нічого не мяняецца. Но вот, да, будуецца новае. Ну а калі вот згадаць першыя чарнобыльскія шляхі, вось той масавы ўздым, той пратэст, тую боль, а зараз нібыта людзі да гэтага прывыклі, супакоіліся. Ёсць такое, ёсць адчуванне. Ну і тым больш уладам это все, каб это было на другім узроўні, можа і людзей бы больш, калі б улады памяталі і таксама пра гэта. Ну а самае жахлівае, я думаю, мой тата таксама супраць вельмі выступаў бы, это будаванне новай станцыі, тым больш у такім месцы, як кажуць, амаль курортным. Хто-то пісаў, што калі б уже будаваць, так ну той бы зоне... Дроздах? Да, ну Дроздах, там, дзе сама Чорнобыльская зона, да, уже больш забруджаная, то уже хутка месца на Беларусі не будзе, як кажуць, ад атома чыстага таксама. Ну, а і зноў жа это расійскі праект, і гэта не правераны праект, яшчэ не працаваў. Ну, это все уже, да. Те, хто хоча, гэта адслежвае, чытае, ведае. На жаль, што ніякого, ну, зараз такого слова, як тэндера не было, ні з народам, да. Вот я чула, што сказаў Владимир Прокопыч, што ніхто не... Ніякого, нават вот Акадэмія навук вучоныя падтрымалі, што таксама жахліва. Прозвішчы ўжо не буду іх называць, але ёсць такія. Ну, вашае меркаванне, меркаванне іншых людзей, яно відавочнае, зразумелае, але ці пачуюць, ці хоць прыслухаюцца вот там, хто прымаюць рашэнні, як вы думаеце? Ну, боюся, што не. Пакуль, як кажуць, нішто не здарыцца, не дай Бог. Ці проста адна такая надзея, што грошай не хопіць. На жаль, вот як з маскоўскім аўтавакзалам знеслі, а грошай зараз няма, на будаўніцтва няма. І вот у мне таксама кожны раз, калі я чытаю, што няма грошай на будаўніцтва, ну, станцыі, то толькі радасць адгэтуль. Можа, так і адбудзецца. Ну, дзякуй вялікі. Ну, так, праз 5 хвілін, відаць, будуць рух людзі, але 5 хвілін у нас яшчэ ёсць, каб тут пабыць на пляцоўцы, яшчэ пагутарыць з кім, з цікавымі людзьмі, якія прыйшлі на сёлетнюю акцыю «Чарнобыльскі шлях». А тым часам пачынае фармавацца калёна. Адзін з лозунгаў, які мы тут бачым, Расія – гэта вайна. Справа ў тым, што Расія працягвае вайсковую аперацыю ў Украіне, ў Донбасе, хоць там замірэнне, але кожны дзень прарасійскія сепаратысты і расійскія вайскоўцы атакуюць пазіцыі украінскіх вайскоўцаў. Да гэтага часу застаецца акупаваным Крым украінскі. І вось удзельнікі маніфестацыі яшчэ раз звяртаюць на гэта ўвагу, што Расія вядзе фактычна вайсковую аперацыю ў суверэннай брацкай Украіне. Что это? Что он означает? Не ведаю, что он означает. А дзеля чаго вы его трымаеце? Что он хотел бы этим подкреслить? Ага, вы автор? Это плакат, там написано «Европа обожает диктаторов, негодяев». Это плакаты на тему последних встреч европейских лидеров, да, с Лукашенко. Вы пратэстуеце супраць чаго ж, каб не сустракаліся з ім? Мы протестуем супраць таго, каб еўрапейцы сустракаліся з мерзавцамі. А вы думаеце яго запросіць у Рыгу на саміт Усходняга партнёрства? Могуць запрасіць, але гэта пакажа всю маральную нікчэмнасць Европы. А які ваша альтэрнатыва? Што вы хочаце, каб яны зрабілі? Вор должен сидеть в тюрьме. Это позиция Лукашенко. Дякую, зразумела. Так, ваша пазіцыя. Тут на расійскую написано, а там на літоўскай мове, я так заўважу, і на іншых мовах краіны Еўрапейскага звязу.
Так, міліція зараз докладує, скільки часу стається початку руху колони. 4 хвилини. Ну, на гэты момант за паўгадзіны тут сабралася некалькі сотень чалавек. Вось, не скажем, што так шматлікі, ну, магчыма, это звязана з тым, што выходны дзень, цёплы дзень, нарэшце, пасля доўгіх прахалодных людзі. Так, люди, может быть, не все упевнені тим, що до їх прислухаються влади, до їх протесту, ну, до їх виказування. Ну, але тих, хто міркує, що треба прийти, виказатися, треба згадати загиблих від Чорнобиля. Сюди прийшли, взяли з собою Чорнобильський дзвон і ікону Маті Божої Ахвярів Чорнобиля. У першым шэрагу мы бачым, апрача бела-чырвона-белых сцягоў, жоўты сцяг з украінскім трызубам. Это сцяг герб Украіны. І гэта такі самы герб, які быў на кашулі Надзеі Саўчанкі, арыштаванай расійскімі спецслужбамі украінскай лётчыцы, афіцэры, якую выкралі, перавезлі в Маскву, зараз трымаюць у следчым ізалятары і абвінавачваюць, што яна нібыта мала датычнасць з украінскіх журналістаў. Ну, але украінская сімволіка, якую тут мы бачым і на плячах у людзей, і нейкія сцягі, можа, на меншай ступені, чым іншых палітычных акцыях, яна сведчыць не толькі аб тым, што белатрымку Украіне у гэтай цяперашняй сітуацыі войны з Расіяй, але і таму, што Чарнобыль аб'яднаў дзве нашыя краіны, Беларусі і Украіну. Аварыя адбылася на тэрыторыі Украіны, але зусім побач з Беларусю, і вялікая частка тэрыторыі Беларусі і тэрыторыі Украіны была засыпаная радыеактыўным попелам. Добре, я бачу, Ігор. Ну што ж, шановне господарство, пакуль яшчэ людзі не рушылі, давайте сустрэнемся яшчэ з важным чалавекам, калі можна. Георгій Лепін, навуковец. Добрый дзень. Георгій Лепін, навуковец і ліквідатар, удзельнік ліквідацыі аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Ну, мы разумеем, якія у вас пачуцці, але одно пытанне ад нашых гледачоў, які глядзяць нашу трансляцыю. Людзі выказваюцца супраць будаўніцтва атамнай станцыі ў Астраўцы, а людзі пытаюцца, а якая ёсць альтэрнатыва? Якія ёсць альтэрнатыўныя крыніцы нам гэтай станцыі? Як вы мяркуеце? Ну, во-первых, никакая альтернатива не требуется. Дело в том, что имеющихся мощностей в Беларуси за глаза достаточно. Более того, на Лукольмской ГРЭС начали модернизацию блоков, и при этом увеличится мощность приблизительно на 1 гигаватт. Это почти мощность одного блока ядерного. Так зачем же нам ядерный, если мы получим и так несравнимо дешевле, несравнимо быстрее и безопаснее? Так что никакой альтернативы не требуется. А эта станция, кстати, строится не для Беларуси. Давно всем известно, что она не нужна Беларуси, и, кстати, она не нужна никому. Вот это самое интересное. Когда прибалты заявили, что они переходят в энергосистему Евросоюза, получилось так, что они теперь не смогут покупать электроэнергию евросоюзную, то есть из России, не смогут. А раз не смогут, значит, они не будут покупать энергию от этой станции. Так для кого она строится? Так кто ее будет? Вы не хотите продавать в Евросоюз? Некому, никто не купит. Невозможно, Евросоюз не может покупать энергию. И нам она не треба. А нам она не нужна. Так я не разумею, а для чего это все? Так вот ответ на вопрос. В Калининграде
строили точно такую же. И когда россияне поняли, что покупать энергию прибалты не будут, они ее прикрыли. И она не строится. Уже нет. Уже не строится. А у нас продолжают строить. Некоторі думають, що не хопить грошей, не хопить імпету все-таки добудувати. Як ви думаєте, чи можемо дочекатися, що її не буде врешті? Я уверен, что ее не будет, что ее не пустят никогда. Но сейчас она кому-то очень нужна. Есть такая особенность вот этой системы строительства атомных станций. Там очень легко воровать. Потому что смета там непрерывно пересматривается. Поэтому сейчас те, кто это затеял, довольно успешно заполняют собственные карманы. Вот и вся причина. А в остальном она не нужна. Розкрадуть, а нічого не збудують. Конечно. Я вот был в Крыму в марте прошлого года. Как раз на референдум ездил туда. Так вот, в Крыму я нашел атомную станцию, которую там строили. Ее в 95-м году прикрыли. Причем первый блок был готов на 80%. И ее прикрыли. Все, не строят. Сейчас она полуразваленная, обшарпанная, ободранная. Я наделал фотографии, так на них смотреть страшно. Вот тоже будет и у нас. Ну, может быть, дай-то Бог, ее раньше прекратят. Я думаю, наполнят карманы и закроют. Скажіть, а улады ніяк до ученых прислуховуються до альтернативної думки, чи це безполезно пока? Это бесполезно. У нас есть возможности и агрегаты устанавливать, ветроэнергию использовать. У нас по условиям ничуть не хуже, чем в Германии. Однако в Германии сейчас мощность ветроагрегатов значительно превысила мощность всех ранее работавших атомных станций. А у нас нет. У нас по пальцам можно пересчитать их. Ну, я дві Да. ветрогенератора, два бачу. Так что пальцев еще надолго хватит. Зрозуміло. Ну і як ви міркуєте, все-таки в громадстві забилися вже на цю проблему? Мало хто про її пам'ятає, мало хто кого хвалює. Чому так здарилося? Ну, понимаете, это все хотят, чтобы мы забыли. Кому-то это выгодно. Ведь наш дорогой и любимый предлагал людям даже материальную помощь, если они назад вернутся. То есть у него желание такое сказать: все, Чернобыль был и весь вышел, нет его. Но это же не так. Это не так. Конечно, не так. Это можно будет сказать через несколько сотен лет. Что он вышел. Да, тогда уже уровень будет, терпимый. Ну, а зараз люди там живуть неподалеку, там вирощується сільськогосподарська продукція, вона розходиться по всіх. Конечно. Небезпека застається. Конечно, остается. А какую роль сыграл иод радиоактивный? Ведь сколько тысячи людей оперировались на щитовидке, удаляли щитовидку. Это же инвалиды уже. А раньше в Беларуси в течение года был 1-2 случая, а сейчас тысячи. Вот это последствия Чернобыля. Ну що ж, це ті наступства Чорнобиля, з якими нам ще довго жити, так міркує вибітний науковець Георгій Лєпін, удільник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ми з ним рух у Чорнобильському шляху. Зараз колона сформована, проходить по проспекті Незалежності і праз некоторий час буде поворачивать на вулицю Ханова, каб далей рухатися до Чорнобильської каплиці. Реальна ознака помніка ахвярам Чорнобильської трагедії, які знаходяться у парку дружби народів. Традиційно. Так.
Беларусь! Живе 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 Беларусь! Даволі вузка і тесна ісці гэтымі ходнікамі по вулиці Сурганова, так што тут складана з кім-небудзь пагаварыць, но либо гнуцца, а выйсця ў нас іншага няма. Кожны год, калі даюць магчымасць прайсціся на дзень волі і на чарнобыльскі шлях, то прапаноўваюць менскай улады толькі гэты маршрут, нязручны. І, як заўсёды, вельмі шмат міліцыі. Вось тут мы бачылі на рагу, на павароце, як міліцыя ахоўвае дэманстрантаў, і бачым, што зараз уздоўж праезнай часткі ў чорным стаяць супрацоўнікі ОМОНу. Вось, гледачы нашага сайту задалі на канале YouTube пытанне, як міліцыя ацэньвае сённяшнюю акцыю. Ну, дзякуй вялікі, мы атрымалі ваше пытанне. Давайте я паспрабую яго задаць спадарам міліцыі, прадстаўнікі міліцыі уже пазней, бліжэй да месца, дзе будзе адбывацца ўскладанне кветак, калі ўжо акцыя пройдзе. Паспрабую, скажуць, але мяркую, што гэтыя амонаўцы, якія мы бачым уздоўж трасы, напэўна, нічога не будуць гаварыць. Трэба шукаць афіцыйна прадстаўніка, можа, прэсавага сакратара у міліцыі гарвыканкама. Ну вось мы бачым таксама, што людзі, апрача бела-чырвона-белых беларускіх сцягаў, нясуць і украінскія. Малады чалавек, а можна я вас спытаю, хто вы, адкуль і чаму вы нясеце украінскі сцяг? Так, меня зовут Илья, я сам с Беларуси, я громадянин Беларуси. Несу флаг Украины, стяг Украины, потому что падтрымліваю Украину, падтрымліваю яе у сённяшнім военным конфликте, які происходит в Украине. Ну и зараз у нас Чорнобильский шлях, и Украина — гэта краіна, якая так само, як і Беларусь, стала ахвярай гэтай жудаснай аварии. Адкуль вы скажете, дзе вучыцеся працаваць? Вам, можа быць, складана? Не складана. Я сам з Гомелю, але навучаюся ў Менску, у БДУ на гістфаку. Дзякуй вялікі. Так, сярод амонаўцаў, якія вот стаяць абапал дарогі, мы можам заўважыць і ў такім крэпавым бярэце. Это чалавек, які прайшоў адмысловае выпрабаванне, лічыцца больш дужым, больш моцным, больш вытрывалым. Эліта ОМОНу. Эліта ОМОНу суправаджае нас на чарнобыльскім шляху. Сапраўды, я ўражаны, колькі шмат гэтых амонаўцаў у чорным, апрача да лічу, што абсалютна няма патрэбы. Праз кожныя 5 метраў, каб стаялі тут амонаўцы ў чорным. Ну, але ім трэба адпрацоўваць тых 15 мільёнаў, якія Менскі гарвыканкам запатрабаваў за ахову акцыі. Ну, вось на 15 мільёнаў хлопцы зарабляюць. Па рацыях можна чуць, як яны гавораць, хто дзе павярнуў, каго пачуў. Пад поўным кантролем праходзіць сёлетні чарнобыльскі шлях, поўным кантролем міліцыі. Ну, праз 3 метры літаральна стаіць амонавец у чорным, з газавым балонікам, з дубінкай. Шчыра кажучы, давно такога я не бачыў. Каб такая вялікая колькасць ОМОНу са спецсродкамі
стояла на опозиційній акції, супроводжала мирний, традиційний чорнобильський шлях, акцію ушанування ахвярів Чорнобиля, акцію протесту супротив будівництва атомної станції у Островці, акції протесту супротив російської ядерної погрози. Погрози як той, яка несе у будівництві атомних станцій, в тим ліку у Білорусі, так само і погрози ядерної зброї. Головний лозунг сьогоднішньої акції «Чорнобильський шлях не російської ядерної погрози» має на увазі і те, що президент Росії сьогодні заявив об тим, що летось під час окупації і анексії українського Криму він був готовий використати ядерну зброю, розважав принаймні над гепом. А раніше російські пропагандисти казали, що Росія єдина країна, яка здольна зробити зі Злучених Штатів Америки радіоактивний попіл. Безумовно, гэты выказванні обурили і насцярожили не тільки сусветних лідерів, але і звичайних людей, у тим ліку тих, які прийшли на сьогоднішню демонстрацію «Чорнобильський шлях у Мінську». Ми знову проходимо самими вузькими тими місцями, вельми незручно, ну просто літерально метр, така вузька горловина, і машини їдуть побач. Ну, це свідчить, яким чином трактують влади представників громадськості, які попросили їх дозволу провести демонстрацію. Зараз у нас є можливість, може бути, коротко переговорити з Едуардом Лобовим. Едуард, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви минулим годі не могли удільничати у Чорнобильський шлях? Ні, звісно, я відбував термін покарання. А ось ви зараз, якби, маєте можливість на волі. Що ви могли б сказати, як змінився Мінськ, як змінилися, скажімо, демонстрації в порівнянні з тим, як до вашої посадки? Ну, демонстрації збільшого залишилися амаль такими ж, як і були. Ну, а на конт Мінська стало значно більше нових побудов. А настрої людей? Настрой людей у зв'язку з Україною почав, некалькі розкалуватися. Розколені? Так. Бо є прихильники України і достатково шмат прихильників Росії. А яких більше? На вашу думку, серед ваших знайомих? Тяжко сказати. Максимум 50/50. А максимум, що і за Росію нігде і більше. А скажіть, а у Кальоні, де ви були, там уже ж була війна тоді в Україні, так? Так. Як там поставилися до цієї війни? Ну, так як і на волі? Телебачення російське, і всі почали ставитися більше до Росії. Но були, звісно, люди, які ставилися позитивно до України. І осуджали Росію. А проблеми Чорнобиля вже в'язнів не хвилювали? Ну как, конечно, хвалявали. Пам'ятали? Конечно. Едуард, ну і скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь? Чи вдалося вам влаштуватися на працю? Чи не ведете, в яку організацію ви вернулися? Я, як по-ранішому, зостаюся в Молодому фронті і працюю зараз кур'єром. Кур'єром працюєте, влаштувалися, так? Так. Знаходитеся під наглядом ще міліції? Так, звісно. Не порушаєте? Ну, одно порушення є, спізнився на півгодини до хати і далі одно порушення. А уділ у акціях дозволений вам? Ні. От зараз ви нелегально тут? Так. Не будемо говорити міліції, що ви тут. Таким чином ви прийшли на Чорнобильський шлях, ризикуючи, що вам буде ще одне порушення. Зрозуміло, покинемо це без коментарю, це ваше рішення. З нами був Едуард Лобов, былий політв'язень, удільник сьогодні на Чорнобильського шляху. Нет.
Ключик по Волге. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Некалькі хвілін таму мы змаглі пагаварыць з Эдуардам Лобавым, але хацеў бы я яшчэ дадаць, што зараз цягам этого чарнобыльскага шляху і там на пляцоўцы, дзе быў месца збору, і у дарозе некалькі актывістаў збіраюць подпісы за вызваленне тых палітвязняў, якія засталіся ў турмах, у тым ліку Рубцова, у тым ліку Селівончыка, а таксама заварот аб арганізацыі ініцыятыўнай групы Мікалая Статкевіча. Мікалая Статкевіча, былога кандыдата ў прэзідэнты падчас мінулых выбараў, і апазіцыя хоча яго вылучыць на гэтых выбарах кандыдатам у прэзідэнты. Зараз такія подпісы збіраюцца тут, у тым ліку сярод удзельнікаў чарнобыльскага шляху. Апрача выгукаў «Жыве Беларусь» мы чуем яшчэ выгукі «Слава Украіне», «Героям слава» і «Слава Украіне, смерць ворагам». Ну гэта выгукі, скажем так, украінскіх патрыётаў, якія у 2013 змагаліся на еўрапейскім майдане ў Кіеве і перамаглі, і якія зараз яшчэ змагаюцца ў Донбасе за цэласнасць і суверэнітэт Украіны супраць прарасійскіх сепаратыстаў, супраць узброеных боевиков, до зубов, скажем так, узброенных боевиков. Ну, кого-нибудь цікаве? Хотел бы повитаться еще с одним удельником сёлетняга чарнобыльскага шляху. Як вас зовут? Добрый день, Миколай. Миколай, мы ведем трансляцию на сайт Радио Свободы, живую видеотрансляцию. Миколай, вот вы несете гэты символ. Кто его выготовил, скажите, и чему его это взяли на чернобыльский шлях? Ну, и это что? Вольга. Виробляла мастачка Наталя Бордак. Наталя Бордак. Не свіжу. Не снижу. Ну як, Чорнобиль. Ага. Миколай, значит, Миколай не хочет, а больше вы хотите сказать. Расскажите про гэты символ, він вельми цікавий. Кветки, з кветок. Гэта шчыра ад сэрца, з любоўю зроблена беларусамі. Украінскі трызубец, сімвол Украіны з кветачак, бачыце? І мы яго ўзялі сюды як сімвол, там это сімвалізуе то, што мы разам з Украінам, мы вельмі любім украінцаў, это наши браты. І мы всім сэрцам з імі зараз, у іх цяжкі час. Ось. Дякую вам вялікі. Нема за што. Вось вельмі вычарпальна нам патлумачылі, што значыць гэты прыгожы сімвол украінскі. Герб у выглядзе вянка з прыгожых кветак.
Да. Аделя. Да. Что ты скажи что-нибудь больше. А то можно подумать, А что... кольки тобі годов? 6. Больше сказала. Во, бачиш? Молодчинка. Хутко в школу пойдеш? Нет. Ні. Ну, і Хочеш у школу? знаєш, що в садок хай походить трошки. Вот. Так. Ну. Ми в цей день прийшли, бо Аделін дядуля був ліквідатор Чорнобильської аварії. Ось. Я сам родом з Гомельської області. Это твой батька был? Да, мой батько ліквідатор. Він зараз у Бересті. Привет. Аделя, ну не балуйся. Ось. І він у Бересті зараз, на жаль, не змог сюди приїхати. Ось, але для нас цей день вельми таки значний. Ми лічимо, що кожен білорус повинен у цей день бути тут з нами разом, бо це трагедія не тільки особиста, ось, але й у всій Білорусі трагедія. І ми повинні про її пам'ятати, не забуватися. Ось. Ну і так само сьогодні ми разом усім серцем з нашими братами-українцями, коли Чорнобильська трагедія принесла нам разом смуток, так само і зараз російська агресія супроти української держави так само приносить нам горе і смуток, бо ми розуміємо, що це погроза не тільки для наших братів-українців, але погроза всьому цивілізованому і законному. Ось. Тому ми так само сьогодні і підтримуємо українців, наших братів, і побач з гербом українським йдемо ми. Привет. Аделя, ну що ти? Дякую великий. Это Сержук Бахун был. И с дочушкой Аделей, дочкой Світлани Завадської. Так. Дякую вам великий. Будемо далі з вами До йти. побачення, Аделя. До побачення. До побачення, Аделя. До побачення. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Иди сюда. Вот она, украинка. Хорошо, живенько. Здравствуйте, меня Таня. зовут Свобода. Привет, Таня. Меня зовут Екатерина. Добрый день. Из русской службы. Добрый, я з білоруської, з української. Дякую. Інна, там була нейка українка. Пропустил. Вот там йшла нейка... Чорненькая? А якого віку? Україна? З України ніхто? Ну. А ти уверений? Ні. Я упевнений зараз наші під слава Україні, героям слава, не більше кричати треба. Лявон, у нас есть можливість поговорити. Не хочете, Лявон, сказати несколько слов? Ну от матерне якраз не треба, бо ви, звичайно, шматсловний чоловік. Лявон Дейко, депутат Верховного Совета 12-го скликання. Ось. Ви пам'ятаєте, як це було, які були настрої у громадстві, коли відкрилася правда про Чорнобиль. Ось всі ведають правду, але зараз не всі хочуть чути. Так виглядає от такий настрой у громадстві? Ну, в громадстві, мабуть, настрой такий, що навіть ведаючи амаль усю правду про наступства Чорнобильської катастрофи, люди бачать, що неким чином життя протягується. І життя протягується, як чоловік усвідомляє не тільки, скажімо, проблеми ніякі екологічно-радіаційного такого от кшталту, але проблеми звичайні, надземні, проблеми заробків, пенсій, ліків, медицини там, і так далі, життєві проблеми щоденні. Ну, якби гэтую праблему, якая, в принципе, конечно, праблема фантастычна цяжкая для ўсяго беларускага грамадства, як бы мікшыруецца гэтымі ўсімі іншымі праблемамі і дасягненнямі ў двукосцях нашай улады. Не толькі экалагічны Чорнобыль, але іншыя праблемы. Безумоўна, это сацыяльныя праблемы, это ў апошні час заўважныя ўсё больш палітычныя праблемы, это агульныя правы чалавека, дэмакратызацыя і так далей, тое, што ў нас знаходзіцца ў такім ужо, даўнім заняпадзе.
Дякую, дякую. Це був Левон Вольський, Левон Дейко. Це був Левон Дейко, депутат Верховного Совета 13-го скликання. А зараз у нас є можливість поговорити так по ходу, як вдасться з представниками вільної України. Чи так? Одна. Як вас звати? Мене звати, як звати всіх українок? Галю. Гарна жінка. Всіх гарних жінок звати Галя. Галя, добре. Да. Галина, звідки ви? Откуль ви? Я звідки? Я з Вінницької області. Скажіть, ви спеціально до нас приїхали на цю акцію? Да, мене Наталка білоруська покликала. Що таке Наталка білоруська? Ось Наталка Меня білоруська. зовут Наталья Гарашка, типа Салыга, як меня ведают в интернете. Я была на Майдане, была там от правоохоронного, я правооборонца, от правооборончого нашего центру правовая допомога насельництву. Ось, і назирала за подіями на Майдані. Тому я вельми добре ведаю, як починався Майдан, за що він стояв, і підтримую українців. І зараз ми створили громадянську ініціативу «Білоруський укроп». Ми допомагаємо одягати, обувати і нечто ще дарувати Азову. Полку Азов. Азов. Полку Азов, так? Так, добровольчий батальйон Азов, правий сектор. Ось ми їх обуваємо, одягаємо по мірі того, як можемо. Пересилати їм одіння, камуфляж, розгрузки, ну все. Ясно, це зрозуміло. Жінка, я її так люблю за це. Галина, ну скажіть, коли ласка, як вам ввогуле чули ви, ну, про Наталі, то ми бачимо, а в цілому громадство, в цілому удільники сьогодні шлях, ці спочувають і не підтримують Україну? Ой, що вам сказати? Мені здається, що білоруси поки сплять. Ну так, трохи сплять. Окрім Наташі. Тому що білоруси ще не відчувають усього того, що може визвати ця агресія Росії. І Європа не відчуває, що ця агресія – це той же Гітлер, якого недооценили у прошлом веке, у 20 веке, стагодді, да? Його недооценили. І що тоді було? Зараз усе тоє відбувається, що було у 20-му стагодді. Ось, і Європа ще спить, Білорусь спить. Ага, і вони не відчувають усієї цієї погрози, усього цього жаху, що створюється в Україні. Я там була, я ведаю. Це жах, це війна, це кров, це гибель українців, поки що українців. Але ж це може бути і у нас. А білоруси дивляться і спокійно сплять. Как не Украина, Беларуси б уже не было. Как Украина не выстояла больше году Украина стоит на наши, за нас стоит, и за Украину, и за нас. Яны и нас аховывают. Коли б не Украина, Беларуси не было б. Уже б тут была Российская империя, и нас бы знищили. Наталя, дякую. А я хотів ще Галину спитати, яка там все-таки атмосфера тепер? Ясно, не до чорнобильських може бути проблем, бо йде війна, але ці, ви міркуєте, українці, ну, мають достатково сил, щоб витримати це все. Ой, ви ж знаєте, я живу в Гомелі. Я просто родилась в Вінницькій області. І я спілкуюся зі своїми рідними, з мамою, з сестрою, з племінниками. Ну і що я вам можу сказати? Що поки що в оптимізмі, поки все нормально. Вони як кулачок, отак всі за Україну. Тримаються? Да, тримаються всі, як один. Я з села свого, до рідного села приїжджала ще до Нового року. Приїхали всі сусіди, я приїхала до мами, прийшли всі сусіди і сказали: Галю, як там Білорусь, як ти наша білорусочка? Я сказала: ну як? Білоруси мовчать, білоруси сплять. Але ж ми всі разом, а вони кажуть, да, ми всі разом, ми всі одна сім'я, одна Україна. Я хотіла це почути. Розумієте? Ми всі разом. Ну, білоруси, вони, може, трошки не з нами, але Україна, вони держаться в одному кулачкові. А білоруси, вони різні. От така, як Наталочка, я її люблю, бо вона з нами. Але є другі білоруси, які не з нами. В Гомелі особливо їх багато. Наталя, ну, і Галина, дякую. І Наталя, дякую вам велике. Вельми приємно бути разом з вами в цьому шесті. Ми протягнемо ще ходу. Дякую. До побачення. І примусили зняти дом. Зараз нема. Ну, видать, нема вже того стяга, видать, конфіскований. Вот.
і шесті на День волі, і Чорнобильський шлях фактично проходить по одному і тому маршруту. Виключення тільки в тим, що зараз шесті повинна скончитися вже недалеко відсюль, каля каплиці ахвяраў Чорнобиля, каля памятнага знаку, каменя памяти ахвяраў Чорнобиля, где будут ускладенные кветки, где будет отчитанная молитва, запаленные свечки. Шесті протягивает традиційно законопослухмяним в таким порядку. На кожному світлофорі люди спиняються, чекають зелене світло. Ось. Ніяких правопорушень не зауважено, ніяких провокацій так само не було. Ось. Тільки єдине, здається, залишається здивлятися, чому так шмат потребують міліціянти 15 мільйонів на ахову порядку громадського, який ніхто не збирається порушати, і що так шмат ОМОНу, міліції, ДАІ і всіх інших силових сродків використано міліцією. Я от зауважив з представника організатора, написано його. Так, ось можна спитати організатора, це Віталій Римашевський. Скажіть, от ця міліція, яку ви бачили в великій кількості під час шестя, вона оправдує свої 15 мільйонів, яким прийдеться заплатити? Ну, ведаеце, яны абяцалі гэтыя сродкі пералічыць увогуле ў дзіцячы дом. І мы будзем чакаць выканання дадзенага слова агучанага. А яна ўвогуле тут міліцыя была не патрэбна. І вы можете самі быць гэтаму сведкам, таму што калі няма правакацыі з боку міліцыі, з боку спецслужбаў пераапранутых, то тады шэсці, мітынгі праходзяць абсалютна спакойна. Вось. І сёння не патрэбна была такая колькасць велізарная ні АМАПу, ні іншых там людзей у цывільным, ні міліцыі. Скажите, вось сёння-то мітингу не будзе, але тым не менш, это не значит, что вам нема чего сказать? Гэта не значит, што няма чаго сказаць. Я думаю, што нават тое, што мы адмовіліся ад плошчы Бангалор, гэта паспрыяла таму, што людзі могуць прайсці да Чарнобыльскай капліцы зараз, бо звычайна, раней забаранялі шэсці да Чарнобыльскай капліцы, былі такія прэцэдэнты. Ну і ўвогуле было шмат пажаданняў ад удзельнікаў акцыі аб тым, што яны не хочуць ісці праз гэтыя рамкі і металашукальнікі. Таму мы адгукнуліся вось на пажаданні удзельнікаў масовых мерапрыемстваў, ну і зараз прынялі рашэнне аб такім фармаце менавіта. Зразумела. На гэты момант ніякіх правакацый, ніякіх затрыманняў? На гэты момант ўсё спакойна, ніякіх правакацый, затрыманняў не было. Дзякуй вялікі. Гэта быў арганізатар, адзін з арганізатараў акцыі «Чарнобыльскі шлях», і мы якраз перайшлі на бок, на якім знаходіцца Чарнобыльская капліца, дзе будзе завершаная сёлетняя акцыя. Яна пройдзе упершыню, магчыма, за апошнія часы без мітынгу, жалобнага мітынгу. І гэта звязана з тым, што ўлады не даюць магчымасці зручна правесці гэты мітынг, не даюць магчымасці давесці гуказмацняльнай апаратуры, як сказалі арганізатары, а таксама не даюць магчымасці людзям без этих металашукальнікаў, без этой агароджы спакойна сустрэцца і выступіць. Ну, гэта сапраўды колькі разоў бывала. Людзі не хочуць ісці за гэтыя загародкі, якія нібыта ім ствараюць для таго, каб забяспечыць іхную уласную бяспеку. Зараз людзі на рагу спыніліся. Яны спыніліся таму, што чакаюць, каб хвост калоны падцягнуўся, каб частка людзей, якія засталіся на тым баку вуліцы, далучылася да агульнай калоны. Ну, видать, один из самых оригинальных плакатов. Можно вас, добрый день, спытать? Добрый день. Вы не ризикуете? Это, может быть, ветер потягнет и... Ну, у нас жизнь такая, то, что уже затягивают и затягивают эту петлю на шее, а всем как-то все спокойно на это реагируют. Народ все более и более серьезные лишения терпит, и, похоже, его устраивает. Это символизует терпливость белорусов? Да. Как вы думаете, долго они будут так терпеть? Ну, уже, грубо говоря, 100 лет скоро будет, как терпим. Я думаю, что может уже никогда ничего не изменится. Хотя хочется верить в то, что все-таки будет хорошо. Я, в принципе, изначально хотел выйти с вилами, но
Не гвалтовный супротив у нас, принцип такой. И ассоциация с Ляшко мне тоже не очень нравится. Поэтому, вот, думаю, такой месседж более понятен. Ну, такий жорсткий меседж. Скажіть, будь ласка, як вас зовуть, і ви ніяку організацію, чи сам по собі просто? Меня зовут Дмитрий, я из Объединенной гражданской партии. Дякую, великий Дмитрий. Ну, будем сподіватися, що це ненадовго. Частка вже пройшла, а частка чекає знову наступного зеленого світла. Таким чином, дякуючи тому, що білоруські демонстрації проходять тільки на зелене світло, а шесті криху розірвалося. У синіх таких камізельках ми можемо побачити, пообопал стоять представники правооборончих організацій, Білоруського Хельсінського комітету і інших, які фіксують, коли що є незаконне такі порушення прав чоловіка, але на цей момент ніяких покуль тихо, як кажуть колеги, покуль тихо, спокійно. Ось. Зараз я можу зустріти одного з наших колег. Добрий день. Скажіть, ну що, яка ситуація, що-небудь цікаве зауважили? На данный момент по данным правооборонцев 6 приймає удел больше за 500 человек. Это попередние данные, але ось правооборонці... І все тихо? Так, все тихо. Так, все тихо, не було затримань. Але, конечно, треба хвалюватися у майках Лукашенко Сихоть, тому що вже досвід був у гэтай ситуації всім відомий Юрій Рубцов, тому ми за їх. Дякую велике, це Ігор, колега, який фактично підтвердив моє назирання, що акція «Чорнобильський шлях» сьогодні в Мінську проходить надзвичайно спокійно, годно, без ніяких. Один Ён не виключає, і, видать, я не виключаю, що ті два активісти, які опранули на себе майки Лукашенка Сихоть, ризикують. Ну, але вони свідомо на це пішли, як зазначив Максим Мінярський, з яким ми гутарили під час збору активістів. Чим? Вон пригожа одежка. І в вишиванці побуч походить. Покуль ми тут стоїмо, хочу підійти до пригожих дівчат, у яких вельми пригожі строї. Добрий день, ми ведемо живу відеотрансляцію. Ви сябровки 3? Ви троє сябровки? 4, ой, більше. Скажіть, як вас зовуть? Вікторія. Вікторія, а вас? Марина. А вас? Ольга. Скажіть, а ви так одномислово опранулися? Жовтий, низ, вверх, білий, синій? Мабуть, так. Чи це нечто символізує? Ну, для мене сьогодні якби єдність з Україною. З Україною? Ну, в принципі, Чорнобиль – це огульна біда, це здарилося на українській території, захопило нашу, ну. А проти того в Україні відбуваються ще й інші події? Ну, криху ведаємо. Як ви їх оцінюєте? Ну, як можна оцінювати? Ну, співчуваємо українцям, тому що, ну, Росія доволі таки серйозний супротивник. Скажіть, а що ці чорні балоники символізують, які у ваших руках? Жалоби. На знак сьогоднішнього дня, так. Ну і можна вас питати, я вперше не побачив такий пригожий у вас, як це сказати, бантик? Пригожий, червоно-білий, жовто-блакитний. Ви тим так само виказуєте солідарність з Україною? Так, єдність. Откуль ви, скажіть? Народу. Я з Гомеля. Ви з Гомеля? Так. Ви учитеся, працюєте? Працюю. Приїхали сюди відмислово? Ні, я тут працюю, я народилась у Гомелі. Так, і Чорнобиль був на моєму віку. Потерпели, так? Ваші свояки? Ну так. Были есть такое. Ні, ми не ліквідовані були, а лише хапіло. Хворели? Хворели, ну, батьки так. Батьки хворели? Так. Вам обійшлося поки? Так. Ну. Нас берегли. Так, задаю вам здоров'я. Дякую велике. Напереді одна дівчина була з нашими сурозмовницями у вишиванці. Я так само хочу з нею познайомитися. Вельми симпатична вишиванка.
Что вы от нас утекли? Ви мене шукаєте. Мы вас шукаем. Хочем на вашу вышиванку спитать, кто ее вышил. Її вишили у Києві. У Киеве? Да. Это украинская вышиванка? Да. А вы ее пранули сёлета вот зараз для чего? Ну, бо нема білоруської. Нема белорусской. Тому прийшлося прануть Київ. Они подобные украинской вышиванки и белорусские? Да, подобне. Ці, може, узори криху розні? Різні знаки узорів. І що вот это обозначають? Тут в основному маки. Ось. А у білорусів узори різне значення. Мать, сім'я, любов. Білорусів так об'єднує не тільки Чорнобиль, але й вишиванки таким чином. Да. Скажите, а ці от люди, я тут з українкою говорив, вона казала, що білоруси якби в більшості не спочувають в Україні. Справді так? Спочувають. Спочувають. Спять білоруси. Я спочуваю. Ви принаймні спочуваєте. Ті, з якими ви сябруєте, ті спочуваєте. Да. У мене много сябров з України. І я ведаю, що на самій справі там відбувається. І туди їздила, і мені вельми сподобалося. Вельми добрі люди. Ми зичимо їм миру. Да, миру. Ну, ви ведаєте, чому їх нема миру. Вони тут в основному невиновні. Живе Білорусь! Живе! Дякую велике вам. Всього доброго. Живе Білорусь! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Не АЭС у Беларуси! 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 Наши обогнали. Вельми тесно тут і зволили влади. Але, як кажуть організатори, раніше увогуле не дозволяли підходити до каплиці ахвяр. Сёлета дозволили. І сёлета ми не пойдем, Чорнобильський шлях не пойде на площу Бангалор, на місце, де якби традиційно дозволені мітинги, а пойдуть тільки до каплицы и до памятного знаку ахвярам Чернобыля. Покуль я якраз йду побач з Максимом Венерським. Максим, ніхто у вас не спробував забрати майку? Покуль не. Покуль не. Будем за вами сочить далей, как вы спокойно могли спокойно не повторить, скажем так, досвід Юрія Рубцова, який зараз знаходиться у слідчому ізоляторі. Позаємося. Едуард Лобов ледве не згубив білий стяг молодофронтовським крижом. Ага, побач бачимо ОМОН, відеооператор ОМОН здимає то, як Лобов взяв стяг назад. Ну, это тому, что тесно доволі пройти. Машины, деревы, вузкие ходники. Какие-то бяка. Вот, китайцы. Я знаю. У Менску сьогодні вельми добре надвор'я, насамрэч перші, магчыма, 2-3 теплые дні після такого прохолодного періоду. Деревы одразу почали распускать свои пупышки, листья, трава подскочила. Ось у таким, скажем, інтер'єрі відбувається
сёлетні чорнобильський шлях. Ну, магчыма, ён бы мог быць і больш шматлюдным, але нядзеля, пачатак дачнага сезону. Ну і, відаць, разуменне людзей, што не надта да іх прыслухоўваецца ўлады, штурхоўваюць людзей да того, каб гэтыя акцыі былі такімі шматлікамі. Хто не прыйшоў на гэтую акцыю і не знаходзіцца на дачы, знаходзіцца сваіх камп'ютараў, мы вядзем сваю трансляцыю, каб яны, людзі тыя, якія глядзяць нас па канале YouTube, на сайце Радыё Свабода, маглі адчуць атмасферу сёлетняга чарнобыльскага шляха у 29-ю гадавіну страшнай трагедыі, якая адбылася на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС. І якая эта трагедыя фактычна доўга замоўчвалася савецкімі ўладамі. І ўрэшце ў часы перабудовы гэта выклікала абурэнне, гэта выклікала 100-тысячныя акцыі ў Менску, пратэсты ў Кіеве, занепакоенасць па ўсім свеце. Фактычная трагедыя паслужыла адным з прычынай канца распаду Савецкага Саюзу, роўна як і вайна ў Афганістане. І менавіта праўда пра чарнобыльскую трагедыю, праўда пра сталінскія рэпрэсіі і пра вайну ў Афганістане. Гэта тры рэчы, якія былі як тры цвікі ў труну Савецкага Саюзу. Зараз в грамадстве, канешне, усе людзі ведаюць, але пра вынікі Чарнобыля, пра наступствы Чарнобыля, як мы гаварылі з навукоўцам Георгіем Лепіным, яшчэ сотні гадоў гэтыя наступствы будуць уплываць на наша здароўе, на здароўе нашых дзяцей, внукаў, на наступныя пакаленні. З гэтым нам наканавана жыць. Але іншыя, магчыма, праблемы больш надзённыя, вастрэйшыя, сацыяльныя, эканамічныя, працаўладкаванне, дэмакратыя. Магчыма, яны крыху засланяюць на сённяшні час гэтую чарнобыльскую трагедыю. Тым не меней, вось памяць аб ёй пераўтварылася ў такі штогадовы сапраўдны рытуал для свабодна настроеных, свабодна думаючых людзей, каб раз у год выйсці не толькі і ушанаваць памяць ахвяраў Чарнобыля, але яшчэ выказаць сваю пазіцыю, сваю думку з нагоды таго, што адбываецца ў краіне. І сёлета для гэтага ёсць яшчэ дзве, як мінімум, дадатковыя нагоды для чарнобыльскага шляху. Першае – гэта абурэнне пачатай працай па будоўлі атамнай станцыі ў Астраўцы, новай атамнай станцыі расійскага праекту і за расійскія грошы. І, як сказаў Георгій Лепін, якая фактычна не патрэбная Беларусі і не патрэбная ні Европе электраэнергія, якую яны будуць вырабляць, якая фактычна з'яўляецца сродкам для таго, каб раскрадаць грошы для пэўных чыноўніцкіх колаў, так сказаў Георгій Лепін. Вось это першае выказаць пратэст, а другое выказаць пратэст супраць расійскай пагрозы свету, у тым ліку ядзернай пагрозы. Галоўны лозунг сёлетняй акцыі не расійскай ядзернай пагрозе і ў выглядзе так званага мірнага атаму, і ў выглядзе вайсковага атаму. Менавіта пра гэта хочуць нагадаць удзельнікі дэманстрацыі, што расійскі прэзідэнт недавно заявіў у інтэрв'ю з нагоды гадавіны анексіі украінскага Крыму, што ён быў гатовы разглядаць магчымасць выкарыстання ядзернай зброі падчас акупацыі Крымскага паўвостраву. Гэта, відаць, упершыню за такі ж доўгі перыяд пасля халоднай вайны, калі кіраўнік дзяржавы гаварыў абсалютна спакойным тоне, ў такім пазітыўным, што ён мог выкарыстаць ядзерную зброю. Гэта было табу нават для савецкіх лідараў кшталту Брэжнева махаць ядзернай дубінай. Мы бачым, што Владзімір Пуцін сабе гэта дазваляе. І вось супраць гэтага, у тым ліку, мы бачым, што галоўны лозунг таксама гаворыць аб тым, што Расія нясе ядзерную пагрозу і не в вайсковым плане, і ў плане ядзернай энергетыкі, недасканалай і небяспечнай, пра што і засведчыў выбух на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС 29 гадоў таму. Менавіта аб гэтым хочуць нагадаць арганізатары сёлетняй акцыі і жыхарам Беларусі, і жыхарам іншых краін свету.
Ці можна до вас звернутися, коли ласка? Ви назиральники, так? Так, громадські назиральники. Громадські назиральники, що ви зауважили, що зафіксували? Ну, усе буде у справоздачі. Глядіть у справоздачі, тому що ми так тільки за своїм ковалочком сачимо. А особисто ніяких провокацій, і небезпечності, недоречності? А особисто ми не бачили. Все добре. Так, все добре. Глядіть вже потім. Добре, дякую, будемо глядіти. Дякую. Ну от, мені здається, що назиральники з Білоруського Гельсінського комітету нашмат більш симпатично аховують порядок і фіксують, коли що відбувається, чим супрацовники ОМОНу у Чорному, яких тут у великій кількості привели, і за послуги яких організатори демонстрації мусять чомусь заплатити 15 мільйонів білоруських рублів. Хоча обіцяють влади, що перелічать ці гроші не ОМОНовцям, а перелічать їх на дитячий домок, на дитячі доми. Зараз шесті розділилися на 3 частки. Частка людей поспіла перейти вулицю Богдановича, частка людей засталася на островку безпеки, а частка засталася на гэтым баку. Міліція якби не йде на то, як спинити рух і дати можливість колоні пройти спокійно. Це зайняло б кілька хвилин, ну, але фактично, як бачите, це створює певну небезпеку для людей і для машин. Побачите, яка велика кількість людей там на островку знаходиться. Ось і нас спинили на этом островку, і не будемо тут стоять чергового зеленого світла. Можна використати цю можливість? Можна вас спитати, откуда ви, хто ви і чого прийшли? Я з Дзержинська. Ви з Дзержинська приїхали? Приїхала спеціально. Перший раз, другий раз сейчас? Я бываю, но на такой акции первый раз. Перший раз? Первый раз. Чернобыльской? Да, ну, Чернобыльский шлях, ну, колисти были, я приходила. А после годы, ну... Чого? Здоров'я не дозволяло? Не було? Ні, ну я не знаю чому. Ну і зараз прийшли ваші враження. Чудовні враження. Чудовні. Ну я чекала, що буде більше людей. Чекали більше. А чому думаєте, що менше? Ну я не знаю. Вас закранув Чорнобиль особисто, може бути, сім'ю, свояків, знайомих? Я з Чечерська родом. Откуль? Чечерск? Чечерск, Гомельской области. Я недавно наведывала свою родину. Вы с Чернобыльской зоны фактически? С Чернобыльской зоны я родом. Там мой род. Вот так. Потерпели крыху? Потерпели. Здоровья. Это Чечерск отселенный, там новые люди приехали. Сколько вам годов? Ну, мне уже много годов. Много. Дай вам Бог здоровья. Вот. Дякую. Дякую. За чудо. Пригоже. Пригожа, ну, чорня. Так. Просто колеги звертають увагу, що дівчина у вечірній сукні прийшла на Чорнобильський шлях. Ну, я б так само хотів її спитати. Коли я надо... Можна у вас одну хвилинку? Ви звертаєте увагу на вас, що ви вельми прихожі кашулі прийшли на цей Чорнобильський шлях. Ці накольки напасує? Дякую, господар. Ви видите, так просто склалося, що з раніці було абсолютно другое надвор'я, і ми вже домовились з сябром, і треба було поспіти. Я просто заскочила домой і схопила, і навіть не думала много, тому що, ну, треба було хоча б поспіти
не на академию, ну, а хоть бы на каплицу. Ну и все на этом. Это просто летнее, то, что я так, то, что я ношу летом, потому что я зрозумела, что коли буде жарко, я просто не витримаю. Ну і все. Ніякого адмислового тут нема. Ви ведете, що там был, так скажем, план Б, може белое, красное, але просто не було часу шукати. Тому ось так склалося, що красне. Зрозуміло, дякую. Але ви на вас звертаєте увагу. Ви ведете, просто я ось зараз розумію, що правильне це було рішення, тому що відчуваєш себе, ну, здається, адекватно на дворі, і все, не більше того. Дякую вам велике. Нема за що. Добрый день. Я хотел показать вот это еще, откуда вы купили. Вот и все. Хотели испытать, откуда вы это купили. Где взяли? На Майдане взял. Ага. Я хочу встретиться с одним человеком, познакомиться. И как вас имя? Евген. Евген, скажите, где вы такую цікавую шульку купили? Ну, тут шуточку с Путиным. купил. Бо я ведаю, что там вежливый человек, некий такий самый вежливый человек, а тут он в некий інший іміджі. Ну, ось побывал я в Киеве. Это было под час, ну, уже Майдан, в принципе, сканчивался, это было в тот час. Ага. Это, И купили в Киеве? В Киеве, да. Там такие продаются? Там и такие, и не такие, там есть и больше, как сказать, агрессивные, есть больше мягкие. Яке ваше враження від України теперішньої, від тих подій? Ну, сумно, конечно, сумно, что Россия Веде агресію, ну, да, фактично, правда? Вона веде війну. Вельми шмат людей, 5-6 тисяч чоловік офіційно конечно, не тільки загинуло. хочется, не хочется это поставить, будто бы это некая громадянская война. Ну, зрозумело, конечно, не, что это все ж таки провокация. Она была давно спланована. Ну, на жаль, война. На жаль, зрозуміло. Дякую велике. А ви не боїтеся, що вас тут хто-небудь за эту кошулю тише? Ну, я в ней выходил на Червоную площадь в Москве. Вот в Москве можно такой? Ну, можно, не можно, меня не пустили. А, не пустили таки? Не пустила, милиция не пустила. На Червоную площадь? Да. На Красную площадь. На Красную Зрозуміло. площадь. Дякую вам велике, Євген. Будемо у Києві, купимо так само такую. Шестий чорнобильський шлях фактично завершається. Ми йшли ровно фактично годину на цей момент. 1,5 години протягується наш живий репортаж. Ось і ми вийшли на прямую до Чорнобильської каплиці, де буде складання квіток і свічок запалювання. Ось мітингу не буде. У таким скороченном формате сегодня проходит традиционная акция на день Чернобыльской катастрофы у Менску. У Менску у 29-ю годовину этой страшной аварии. Тягом нашей трансляции нам на нашем канале YouTube задают питання. Ось некоторые мы старались отказать от тем, какие альтернативные країни, альтернативные атомной зброї, пробачте,
енергетиці існують. Ось ще питання то, як оцінюють міліціянти безпеку. Ось, ну, коли зараз нам удасться зустріти кого-нибудь з начальників міліцейських тут, біля Чорнобильської каплиці, ну, спитаю, чи все в порядку, і чи варта на їх праця цих мільйонів, за яких потребує городська влада Мінська від організаторів сьогоднішнього Чорнобильського шляху. З яким мені доводили. Ну, коли окинуть нашу колону, ну, то бачимо, що хіба до 500 чоловік бере уділ, не шматлюдно, як сказала пожилая кабета з Дзержинська, такого масового, такого ентузіазму, який був колись 20 років тому, 15 років тому. Тепер ці акції не збирають. Тим не менш, люди традиційно приходять, люди виказують своє міркування і не тільки з нагоди Чорнобиля, а з нагоди і інших важних для нашого громадства питань, проблем. І не тільки для нашого громадства, і для людей во всім світі. Ну, зараз прийшов важний чоловік, керівник Мінського ОМОНу. Хотів його спитати але передумав. Хотів його спитати про безпеку, але передумав, тому що минула розмова 9 травня минулого року з ним скончилася затриманням, моїм затриманням, арештом і 2 годинами в обезьяннику у Мінському постарунку. Так що сподіваюся, що говорити більше не буду. Ну, принаймні, коли він не захоче зі мною говорити. Сухие еще вот в желтом. Я ж говорю, ты у нас затримливали ранее перед Чорнобилем. Так, мы зараз подходим уже до помника, некоторые уже поспели подойти до помника ахвярам Чорнобиля, каля каплицы, Чорнобильской каплицы в Мінську. Я пам'ятаю, коли відкривалася гэта, освячалася гэта каплиця, это было, здається, на 10-ю годовину Чорнобиля, 15-ю годовину Чорнобиля у Мінську. И поставили, пам'ятаю, была представница, была жонка амбассадора американська, виступала з промовою. Ну, зараз хіба мітингу не буде тут. Так, будь ласка. Ну, і, махчима, ще ніякий шар. Ну, по сегодняшний день у нас такое впечатление, что скорее единственное, что все-таки существует международные соглашения, международные конвенции, которые тоже накладывают определенные обязательства на Беларусь, накладывают определенное давление на строителей АЭС. Хотя, конечно, все это такое давление. Это опасного объекта, но еще не качественного. Опасной атомной станции у нас очень велика. И, ну, это просто ужас, конечно. Ну, то, что не будет сегодня митингу, тем не меньше, вы вместе вот позицию и людей, и вашу, и до владов. Еще раз, что мы прошли по Минску, мы хотим сказать. Поэтому я сегодня здесь, потому что мне кажется, что несмотря ни на что, нельзя уставать как бы повторять эти вещи, стараться разными способами привлечь к этому внимание. Вот нас поддерживают
и они влияют у себя в России, тоже на политику, которую ведет Россия сейчас. И, конечно же, кроме опасности атомной станции, вот это вот новое, вернее, как бы она старая, забытая, вот эта ядерной войны сейчас добавляет, ну, как бы добавляет страху и неприятных ощущений всем нам. У вас в руках, видать, резолюция Чернобыльской шляху? Да. Что там важное самое? Самое важное. Там важное. Я могу вам ее дать, вы потом опубликуете. Вот. Грузия она называется. Да. Она как бы состоит из частей. Она состоит из того, что последствия Чернобыля перестают быть важными, что несмотря на то, что как бы все эксперты говорят, что Чернобыльская катастрофа уже было давно в истории закончилась, что это развивающая катастрофа, и, возможно, самые страшные последствия ждут нас после 30-летнего как бы периода, потому что начнет разлагаться плутоний, появится америций, никто не знает, как он будет себя вести. Это как бы одна угроза. Другая угроза – это строительство новой атомной станции, а также эксплуатация, которые находятся вокруг Белоруссии. И третья ядерная угроза – это ядерная, но это возможность ядерной войны, а мы союзник России. Получить ядерный удар, потому что на нашей территории размещены там, я не знаю, стратегические эти самые самолеты. Да, самолеты. И это тоже возможность. То есть, в общем, к сожалению, в этом году ядерных угроз увеличилось по сравнению с тем, что было раньше. Дякую велике за вашу позицію. Ми обов'язково витримки з цієї резолюції сьогодні Чорнобильського шляху, а то і ваше слово тим, що кількість ядерних погроз збільшилася вельми сумне. Вельми сумне. Дякую. Це була Ірина Сухій. А зараз фактично демонстрація амаль вже цілком уже прийшла до брами вокруг Чорнобильської і до помника, такого знаку ахвярам Чорнобиля. Люди там складають, запалюють свічки. Ну, це пункт Чорнобильського шляху. Ми підійдемо ближче, побачимо, що там відбувається знаку. І покуль ще будуть тут люди, будуть гутарити, будуть розмовляти, збирати сродки, ахвярування для політв'язня Євгена Васьковича у приватності. Протягуватися, знаходиться. Так само отримуємо від наших глядачів різні питання, які не можуть задавати на нашому сайті, на каналі Свобода. Одно з питань, видать, що я не договорив, за яке питання в 2014 році на 9 таке питання керівнику Мінського МАПу. Ну, я тоді його запитав під час відкриття чемпіонату світу по хокею, дозволено пиво і горілку на вулицях Мінського, так було справді. Він мене переконав, що ніхто не п'є, але я йому показав, що це був затриманий. Довго не побив, 2 години обійшлося лише. Але ви можете далі здавати в наш канал, будемо старатися відказувати на їх так само. Що відбувається, як проходять демонстрації, люди, що їх хвилює. Ці не на проблеми Чорнобиля, а як кажуть многі, що демонстрації, розмахування бінкою і погроза ядерної принесли свої степлі квітки, свої знічі, свічки, запалили у пам'ять ахвярів Чорнобильської катастрофи, пам'ять тих білорусів, які потерпіли, які померли, які були вимушені покинути свої доми, свої вёски, які були відселені з великих територій Республіки Білорусь, заражених, забруднених радіаційним попелом. Таким чином, каля Чорнобиля і до помника ахвярів Чорнобиля, і використовуючи цю можливість, що ще
не все скончились. Я хочу еще несколько размов провести. Приватности Павла Северинец. Павел, на одну хвилину вас можно. Павел Северинец организовал сегодня сбор подписей Миколая Статкевича кандидатом у президенты и не політв'язнів. Як пройшов збор? Збор каля 100 подписывали, у нас збирало 7 человек. Я думаю, что большинство из тех, кто сегодня удельничал, они подписались за вылучение Миколы Статкевича. Вылучим? Вылучить народ вылучить, але ж Ермошин и Лозовик не зарегиструюць. Ну а калі, як кажуть, нема выбораў, то і удзельнічаць нема. Зразумела. Дякую велике. И у меня есть питання, але почекайте крышечку. Я хотел попросить вас подвести Ники, так? Вот мы пройшлися тягом больше годины. 2 годины акция заняла. Але что доказали, что довели мы Чорнобильський шлях, яким чином ён завершився, наколькі, скажем, позитивно? Ну, Чорнобильський шлях ладзіцца штогодзі для того, каб нагадаць беларускаму грамадству пра тыя пагрозы, якія стаяць перад усёй нацыяй, перад кожным з беларусаў. Гэта пагрозы звязаны і з радыяцыяй чарнобыльскай і пагрозы будучыя патэнцыйныя звязаныя з будаўніцтвам расійскай АЭС у Астраўцы і праблемы расійскага ядзернага шантажу ўсяго вольнага свету. І я перакананы, што вось тое, што людзі выйшлі, тое, што гэтыя лёзунгі былі пранесеныя па вуліцах Менску, гэта выкліча грамадскі рэзананс і прымусіць людзей задумацца. Таму, канешне, хацелася б, каб людзей было больш сёлета на чарнобыльскім шляху, але я лічу, што сваю задачу асноўную чарнобыльскі шлях у гэтым годзе таксама выканаў, і будзе глеба шмат для каго з тых беларусаў, якія, можа быць, абыякава ставяцца і да свайго лёсу, і да свайго здароўя, і да будучыні сваіх дзяцей все ж таки задуматься, наколькі гэта все сур'ёзна. Галоўны лозунг сёлета на шняху не расійскай ядзернай пагрозе. Патлумачце, калі ласка. Ну, ізноў жа ж ядзерная пагроза сёння для Беларусі ідзе з боку Расіі. Яна у тым, што расійцы будуюць па эксперыментальнай тэхналогіі у Беларусі. Невядома, чым гэта можа скончыцца, і можа скончыцца другім Чарнобылем. Гэта пагроза размяшчэння расійскай тэхналогіі. І гэта пагроза развязвання новая пагроза развязвання ядзернай вайны. Мы чуем мінулы год не толькі ад расійскіх журналістаў, але і дзяржаўных дзеячоў досыць высокага ўзроўню пагрозы нанесці ядзерны удар па Амерыцы, па краінах Еўропы, і гэта вяртае сітуацыю халоднай вайны. Пагроза сёння ізноў жа сыходзіць з боку Расіі, і пра гэта мы сёння кажам таксама на чарнобыльскім шляху. Сёння тут в беларускай тэрыторыі ездзілі нейкія расійскія начныя ваўкі, а 9 траўня тут будуць лятаць расійскія самалёты, хадзіць расійскія танкі і гэтыя машыны, якія акупоўвалі Крым, як называюць, уже забыў. Вось, вайсковая расійская прысутнасць, наколькі яна вот у гэтых умовах, тым больш вайна, адэкватная, патрэбная? Расійская вайсковая прысутнасць абуральная тут у Беларусі. Сёння няма ад каго расейцам нас абараняць. Відавочна, што і тыя расійскія знішальнікі, якія паляцяць на парадзе, і все тыя іншыя войскі, якія Расія хоча тут размяшчаць, гэта не абарончыя, гэта наступальныя войскі. Расія хоча выкарыстаць Беларусь як плацдарм у шантажы Захаду, у магчымых вайсковых дзеяннях супраць Захаду, магчыма, супраць Украіны. Натуральна, ніякіх нацыянальных інтарэсаў для нас у гэтым няма. Інтарэсы беларусаў не абараняюцца ніякім чынам гэтымі расейцамі, таму мы кажам рашучая супраць. Гэта абсурд, што расійскія войскі знаходзяцца тут у Беларусі, гэта супярэчыць Канстытуцыі. І мы свой голас уздымаем чарговы раз за тое, каб усе расійскія войскі былі выведзеныя з Беларусі, і Беларусь выйшла сама з АДКБ. Ну і як вы мяркуеце, рэагуюць беларускія ўлады на гэтую пагрозу? Як Лукашенко, нібыта ён маневруе, спрабуе і вашым, і нашым хвалюецца, ці адэкватна ён дзейнічае? Акцыі, тыя крокі, якія робіць і наогул мы бачым, што сённяшні момант неабходны для беларускай дзяржавы. То бок сёння ўлада не прадпрымае належных крокаў, якія мусіць зрабіць. З намі быў старшыня партыі Беларускага народнага фронту Алексей Янукевич.
Вось час, відаць, нашай трансляцыі завершаецца. Людзі тут яшчэ застаюцца, абмяркоўваюць пытанні. Вы нешта? Ага, добра, скажите. Хочу сказать. Поверніться в камеру, коли ласка, бо люди каб бачили б вас люди. Ага, так. Наши ликвидаторы у нас погибли много очень. И мы очень, как сказать, не знаю, прямо. Так, это беда. Это Да, беда. Это и для беда. ликвидаторов беда, это для выселенных, Да, переселенных. я ликвидатор, да. Так. Как ваше И- здоровье? Ну, як оказывается, кепское, да. Кепское. Ну, дякую великий, что вы были с ликвидатором, что вы там обороняли нас фактично, Беларусь, что вы стратили здоровье. Лячитеся, мы вам вельми вдячні. Мы сумуем по тих, хто загинув. И я сумую очень те, которые у нас легли, ребята. Все. Добре, Спасибо. добре, дякую вам великі. Дякую великі. Добре, що ви прийшли на гэтай шэсце, на чарнобыльскі шлях. Тут я бачу ще інші ліквідатори були. Тим ліку Георгій Лепін, науковець, так само прийшов з таким самим значком ліквідатора на сьогоднішній чорнобильський шлях. Ось. Таким чином, так. Таким чином, гэты дзень сапраўды сумны і для ліквідатараў, і для беларусаў, і мы тут іх сустрэлі на тым чарнобыльскім шляху аб'яднанняў праваабарон. І ты, якім неабыякава, як што будуецца ў Беларусі свая, цяперашняя у астрава. І таксама ты, якім неабыякавыя пагрозы, ядзерны шантаж расійскага прэзідэнта Владимира Путина. Менавіта на гэтыя тры аспекты арганізатары звярнулі ўвагу падчас правядзення сёлетняга чарнобыльскага шляху ў Менску. Таму што галоўны лозунг акцыі сёлетняй чарнобыльскага шляху 2015 не расійскай ядзернай пагрозе. Гэтая акцыя прайшла сёння ў Менску мірна, спакойна, ніякіх правакацыяў і затрыманняў не зафіксавана. Будзем спадзявацца, што пасля таго, як людзі раздуцца, таксама ніхто не будзе затрыманых з тых, хто удзельнічаў у шэсці, з тых, хто аддаваў шану ахвярам Чарнобыля. На гэтым мы хіба будзем завяршаць нашу трансляцыю. Прашу вас далей сачыць за падзеямі вакол чарнобыльскага шляху і за падзеямі ў свеце і Беларусі на нашым сайце. Вось, а з вами быў гэты чарнобыльскі шлях, з удзельнікамі прайшоў Валер Каліноўскі. Да сустрэчы, да новых нашых тэлевізійных праектаў, да новых сустрэч у эфіры радыё, нашага тэлебачання і на нашым сайце. Усього вам добрага.